Так здарылася, што бацькі мае былі такія досыць цікавыя да музыкі. Я вырас на рэпетыцыях царкоўнага хору, і яны, калі з'явілася такая магчымасць даць музычную вышэйшую адукацыю сваім дзецям, яны адразу аддалі мяне ў школу, у ліцэй пры акадэміі музыкі, дзе так з 7 гадоў я так займаўся музыкай так досыць так плотна. Царква ў той час гэта было напрыканцы 80-х, і нават гэта была тады адліга такая гарбачоўская, так званая перастройка, але тым часам царква была па-за межамі закону, і рэпетыцыі адбываліся не ў Менску, яны ладзіліся ў Волкавічах пад Менскам. Гэта было увечары, я памятаю, я зусім малы быў, бацькі то бралі мяне з сабой, ехалі на электрычцы, потым шлі пешу там ці 1 ці 2 кіламетры ад станцыі. Ну, але гэта, я памятаю той дыван, на якім я поўзаў там па поле, і вось тады я першы раз сустрэўся з музыкай. Бо бацькі спявалі ў хоры, яны былі аматарамі музыкі, самі атрымлівалі такую самаадукацыю, тэорыю музыкі самі вывучалі, мама, папа. Да, гэта быў напрыканцы 90-х гадоў. Гэта была досыць такая у нас досыць цяжкае такое становішча было фінансавае, і не было працы, не хапала нейкіх такіх самых рэчаў такіх неабходных. І таму што некаторыя з нашых родных жылі ў Штатах, маміна сястра, яны зрабілі такое запрашэнне, і мама вырашылі бацькі ехаць у Злучаныя Штаты. А я ўжо к таму часу ўжо у мяне быў добры такі педагог, мы знайшлі той напрамак, у якім трэба так ісці у вакале, і мы вырашылі, што я застануся, каб скончыць сваё навучанне тут, і потым ужо, калі што, буду ехаць у Штаты. Ну, так здарылася, што я вучыўся, атрымаў перамогу там у першым, у другім там конкурсах нацыянальным, потым міжнародным, і пасля гэтага атрымаў запрашэнне ў наш тэатр, і пасля гэтага ажаніўся, і вось я тут. Ну, як для хрысціяніна, калі я быў маленькі, гэта было такая прафесія, якая была за межамі жыцця, як бы маўляў, хрысціяніна у савецкі перыяд, бо тэатр, ну, і жыццё такое, яно лічылася, багемнае жыццё, яно такое лічылася нейкім такім грахоўным, і што там толькі людзі шукаюць як бы выразіць сябе, то есть увогуле эгацэнтрычны такі свет, да якога мы не маем ніякага дачынення. Як хрысціяне, трэба ад яго так стараніцца, абыходзіць стараной. Але потым, калі я стаў займацца музыкай, бліжэй стаў да гэтых людзей, я пабачыў, што шмат з іх гэта людзі, якія знаходзяцца і ў духоўным пошуку, як і на нейкіх другіх такіх работах можна знайсці людзей, якія і добрыя, і злыя. І праблемы ўсіх аднолькавыя. І, канешне, прафесія на гэта спевака і тэатральнага такого чалавека, артыста, яна не лёгкая. І ты часам трэба рабіць твой індывідуальны выбар, абіраць нешта
і ти яго робіш, ўжо гледзячы з таго, кім ты з'яўляешся. Так, бо такая прафесія, што ты на сцэне і трэба рабіць рэчы, якія могуць не супадаць з тваімі перакананнямі. І ты адмаўляешся іх рабіць, калі табе гэта, як па-беларуску, пярэчыць. Так, і не можаш рабіць. Дзякуй Богу, яшчэ я з такімі, неяк даводзілася так, паспрачаешся з рэжысёрам. У нас у Беларусі такое не было, было за межамі Беларусі. Калі нейкая такая супярэчлівая пастаноўка, і нешта трэба рабіць такое. І ты кажаш, можа так давайце зробім, можа так з гэтага боку. І мы знаходзілі такі кансэнсус, і ўсё добра пакуль. Але шмат такіх сітуацый, калі, канешне, так, бывае троху так цяжкавата. Ад маленства мама чытала дзецкую Біблію у блакітнай вопратцы, такую, з малюнкамі. І гэтыя гісторыі, яны запалі ў сэрца. І потым была нядзельная школа ў царкве, дзе мы чыталі. А потым ужо ва ўзросце, недзе прыкладна 11-12 гадоў я пачаў сам чытаць Біблію, бо усе ездзілі, мы ладзілі царкоўныя такія летнікі для дзетак, і ўжо там у ўсіх былі Бібліі, ўжо было сорамна, калі ў цябе няма сваёй Бібліі. І ўжо я таксама вёз сваю Біблію, і пачынаў я там чытаць, і вось гэты шлях такі поруч з Бібліяй доўжыцца ўжо болей за 20 гадоў. На Бібліі вырасла ўся наша еўрапейская цывілізацыя. Нават калі мы ставімся да яе так па-светску, калі ставіцца як да гістарычнага дакумента, трэба адзначыць, што гэта кніга, якая паўплывала на станаўленне увогуле еўрапейскай цывілізацыі і нашай беларускай самасці. Нашы лепшыя часы ў гісторыі непасрэдна звязаны з доступам простых людзей да Слова Божа. Калі народ пачаў яе чытаць, калі яна сталася даступнай, то і жыццё народа, і гэтаму гістарычныя ёсць прыклады. 16-17 стагоддзе нашы. Княства літоўскае, друкарні, росквіт адукацыі і ўсяго астатняга. Для мяне Біблія — гэта компас. Компас у жыцці, такая, як зараз, можа зараз это нават не компас, а навігатар, ось, як кажуць. Для таго, каб мець у жыцці нейкую сістэму каардынат, каб ведаць, дзе аб'ектыўна з'яўляецца поўнач, дзе поўдзень, захад і ўсход, трэба чытаць Біблію. І для мяне гэта такі, як сказаць, тая кропка адліку ўсяго, што мае быць у гэтым свеце. І стараюся, каб усе свае учынкі, ўсё, што робіш, супастаўляць, бо Біблія адкрывае для нас волю Божую. Гэта яна расказвае нам аб збаўцы Ісусе Хрысце, аб тым, як не проста весці маральны лад жыцця тут, але аб тым, што нам трэба дзеля таго, каб быць збаўленымі, каб атрымаць жыццё нябеснае, жыццё вечнае. І вось дзеля таго чытаю яе, і мне падабаецца. І я лічу, што кожнаму беларусу трэба ў сваім жыцці хаця б адзін раз прачытаць Біблію. І гэта, я веру, што з гэтага пачнуцца вялікія змены ў нашым жыцці і абуджэнне ўсёй нашай краіны. А я лічу сябе у добрым сэнсе патрыётам сваёй краіны.
І я лічу, што гэта непасрэдна звязана з Бібліяй. Калі мы вернемся да яе, калі будзе духовнае нейкае такое абуджэнне, калі мы беларусы пачнуць глядзець на сябе не з пункту гледжання сваіх суседзяў, не з пункту гледжання некага другога, а з пункту гледжання Божага Слова, то ўсё атрымаецца. І гэта будзе бомба для нашай эканомікі, гэта будзе бомба для нашай культуры і для ўсяго астатняга. І для нашай дэмаграфіі таксама. Я так лічу, што ўсё будзе добра, калі народ звернецца да Слова Божага. І ў гэтыя угодкі, у 500-годдзе, хачу так заставіць такое пажаданне, каб кожны, мінімум Евангелія, так? Каб прачыталі, дарагія беларусы. Можна і па-руску, калі вы цяжка чытаць адразу па-беларуску, чытайце па-руску. Слова Божае.